Упершыню з 2020 года актывіста пазбавілі беларускага грамадзянства. Рэжым знайшоў спосаб забараніць заходнія санкцыі. Папярэджанні УЕФА не спрацавалі, Мінінфарм дазволіў красці трансляцыі матчаў. Таксама ў выпуску раскажам, чаму ў Менску не засталося ніводнага прыватнага дзіцячага сада, за што беларуска атрымала прэстыжную іспанскую прэмію і як фатограф з Магілёва 10 гадоў жыве з ігуанай. Добры вечар. Вы глядзіце Белньюс, мяне клічуць Васіль Калач, а в галоўных навінах пятніцы 7 чэрвеня ўжо праз некалькі секунд. Націсніце на званочак, калі для вас гэта бяспечна, і вы хочаце заставацца ў курсе актуальных падзеяў Беларусі і не толькі. Пазбаўленне беларускага грамадзянства за палітычныя погляды не міф, а ўжо рэчаіснасць. Учора стала вядома пра першы такі выпадак з пачатку мірных акцыяў пратэстаў 2020 года. Паводле інфармацыі сузаснавальніка фонду «Байсол» Андрэя Стрыжака, фармальнай прычынай для гэтага рашэння стала тое, што рэжым Лукашэнкі паставіў пад сумнеў абгрунтаванасць атрымання актывістам беларускага грамадзянства пасля развалу СССР. Будучы за мяжой, у бяспечным месцы мужчына даведаўся пра гэтае рашэнне постфактум, проста з апавяшчэння ад беларускіх уладаў. Нагадаю, у студзені 2023 года Лукашенко падпісаў папраўкі да закона аб грамадзянстве Рэспублікі Беларусь. Згодна з імі, у рэжыма з'явілася магчымасць пазбаўляць грамадзянства людзей, якія знаходзяцца за мяжой і асуджаны па экстрэмісцкіх артыкулах. Гэты закон датычыцца як тых, хто прайшоў працэдуру атрымання беларускага грамадзянства, так і тых, хто з'яўляецца грамадзянінам Беларусі па нараджэнні і не мае пашпартоў іншых дзяржаваў. Калі не падабаюцца ўведзеныя супраць цябе санкцыі, проста забарані іх. Верагодна, менавіта такой прычынна-выніковай сувяззю кіраваўся рэжым Лукашэнкі, калі вырашыў пачаць распрацоўваць міжнародны юрыдычны дакумент аб забароне аднабаковых санкцый. Не дзіўна, што такую ініцыятыву ўжо падтрымаў галоўны саюзнік рэжыму – Расія. Намеснік міністра замежных справаў Расіі заявіў, такі міжнародны дагавор цалкам адпавядае праграме узгодненых дзеянняў у галіне знешняй палітыкі членаў саюзнай дзяржавы. Калі гэты дакумент і праўда будзе распрацаваны, то паводле задумы Лукашэнкі ён зможа дэклараваць прызнанне незаконнасці, асуджэнне прымянення і гатоўнасці процідзейнічаць санкцыям у міжнародных адносінах. Нагадаю, большасць санкцый ЗША, Еўразвяза, Великабрытаніі і іншых краін былі ўведзеныя супраць Беларусі пасля сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў 2020 года, а найболей важкімі падставамі для ўзмацнення санкцыйнай палітыкі супраць рэжыму стала прымусовая пасадка самалёта Ryanair у 2021 годзе і пачатак маштабнага міграцыйнага крызісу на межах з ЭЗ. Чэмпіянат Еўропы па футболе красці раздумаліся, але іншыя матчы плануюць прысвоіць. Мінінфарм Беларусі дазволіла паказваць матчы Лігі нацый і таварыскія матчы без дазволу УЕФА. Таксама ў спіс для крадзяжу раней уключылі чэмпіянат свету па пляжным футболе. Адзначу, што пірацтва добра кладзецца ў логіку рэжыму. Калі арганізацыя з недружелюбнай краіны, значыць можна выкарыстоўваць свае правілы гульні. Пры гэтым УЕФА рашуча настроена абараняць сваю інтэлектуальную ўласнасць і ў выпадку крадзяжу трансляцыі гатова прымяніць санкцыі ў дачыненні да Беларускай федэрацыі футбола. Адно з магчымых пакаранняў – пазбаўленне нашых клубаў прызавых грошай. А пакуль Лукашенка шукае магчымасці барацьбы з санкцыямі, ягоныя сілавікі працягваюць караць беларусаў за палітычныя погляды. На гэты раз пад рэпрэсіўную машыну патрапіла сям'я з Менска. Суд Савецкага раёна асудзіў братоў Паўла і Владзіміра Джэжораў, а таксама Алену Нядбальскую, жонку аднаго з іх, 3 гадамі хатняй хіміі за ўдзел у мірных акцыях пратэсту. Па версіі сілавікоў, усе трое бралі ў іх удзел з мэтай публічнага выказвання сваіх поглядаў незаконнымі спосабамі, а таксама вялі дэструктыўную дзейнасць, каб абвастрыць напружанне ў грамадстве. З матэрыялаў справы таксама стала вядома, што сям'ю беларусаў знайшлі па фота і відэа з праезнай часткі, якія нібыта былі зробленыя падчас пратэстаў. Бацькам зусім не пакінулі выбару. У Менску закрылі ўсе прыватныя дзіцячыя сады. Пра гэта адкрыта расказаў Андрэй Стрыгельскі, старшыня камітэта па адукацыі Мінгарвыканкама. Реализация программ дошкольного образования в настоящее время – это лицензируемый вид деятельности.
любое учреждение, чтобы оказывать услуги по дошкольному образованию, должно получить государственную лицензию. Сегодня в Минске частных детских садов, которые получили бы лицензию на право осуществления такой деятельности, нет. До появления этой нормы в законе о лицензировании в городе насчитывалось порядка 5-6 частных детских садов. Таксама чыноўнік з упэўненасцю сказаў: умовы ў прыватных дзіцячых садах нічым не адрознівались ад дзяржаўных. Не было там ні павышанай комфортнасці, ні нейкіх асаблівых рэчаў. Может быть только меньше группы. Питание такое же. Сегодня наши государственные дошкольные учреждения, их 471 в городе Минске, предоставляют на высоком уровне качественное дошкольное образование. Больш за 5000 чалавек эвакуявалі з летняга амфітэатра ў Віцебску. Праўда, гэта праводзілася ў рамках маштабных вучэнняў напярэдадні форуму рэгіёнаў Беларусі і Расеі, а таксама славянскага базару. У вучэннях прынялі ўдзел ратавальнікі і ўсе экстрэнныя службы абласнога цэнтра. Яны адпрацоўвалі сцэнар, пры якім пажар успыхнуў падчас правядзення мерапрыемства ў памяшканні радыёрубкі, якая знаходзіцца ў цэнтры глядзельнай залі, а таксама на другім паверсе адміністрацыйнага корпусу. З паведамленняў прэс-службы МНС вядома, што ў вучэннях прынялі ўдзел 16 адзінак тэхнікі і больш за 70 чалавек асабовага складу віцебскага МНС. Карціна, як з нейкага фільма жахаў. Так у сетцы каментуюць падзенне бензавоза з моста ў рэчыцкім раёне. Учора вечарам 36-гадовы кіроўца ехаў бензавозам па трасе М10 з боку Калінкавічаў у напрамку Гомля. Пры праездзе моста праз Днепр па невядомых прычынах цяжкавік з'ехаў за межы праезнай часткі, прабіў агароджу і перакуліўся з моста. Увечары таго ж дня на месцы здарэння працавалі супрацоўнікі МНС і ДАІ. Пацярпелага кіроўцу шпіталізавалі, а прычыны здарэння яшчэ высвятляюць. Ураджэнка Гомеля атрымала прэстыжную літаратурную прэмію. Наталля Літвінава стала ўладальніцай «Люмен де Новела» штогадовай узнагароды ад іспанскага выдавецтва «Люмен». Яе дзяўчына атрымала за раман «Светлячок» на іспанскай мове, які наўпрост звязаны з гісторыяй яе сям'і і расказвае пра уцёкі ад Чарнобыля. Цяпер Наталлю мала што звязвае з Беларуссю. З 10гадовага ўзросту яна з сям'ёй пераехала ў Аргенціну. Рашэнне аб эміграцыі было прынятае адразу ж пасля катастрофы на Чарнобыльскай АЭС і, як адзначыла пісьменніца ў размове з іспанскімі журналістамі, менавіта ўцёкі ад Чарнобыля, хаосу і галечы сталі асновай для рамана «Светлячок». Вядома, што ўзнагарода ад «Люмен» уключае 30 000 еўра і публікацыю радыеактыўнага рамана, які свеціцца, як назвалі яго члены журы. Белавежская пушча правяла рэбрэндынг з намёкам на традыцыйнае беларускае мастацтва. Новы лагатып нацыянальнага парка ўжо можна ўбачыць на фірмовых парасонах, сумках, бірульках і асадках. Распрацоўка новага лагатыпа для папулярнага турыстычнага месца займалася беларускае брэндынгавае агенцтва. Па словах дызайнераў, ён уяўляе сабой складаную шматслаёвую кампазіцыю і складаецца з вядомых многім беларусаў элементаў. Напрыклад, на графічным знаку намаляваны зубр, сонца як сімвал жыцця і энергіі, птушка як выява свабоды і прыроднага багацця і лес, асноўная экасістэма парку. У прэс-службе Белавежскай пушчы растлумачылі, гэтыя элементы аб'яднаны ў адзінай форме вежы, што сімвалізуе абарону прыроды. Таксама яна асацыюецца з крэпасцю, якая падкрэслівае важнасць аховы і захавання прыроднай спадчыны. Беларусаў ужо складана здзівіць выгулам экзатычнай жывёлы, але ў жыхара Магілёва, здаецца, атрымалася гэта зрабіць. Жанчына, якая праходзіла міма, была шакаваная ўбачаным. Мужчына выгульваў на паркоўцы сапраўдную ігуану. Хорьки были, сурикаты были, змеи были, игуаны не было. Вот кого только не выгуливают в Могилеве.
Судзячы па відэа, шпацыр у экзатычнай хатняй жывёлы быў кароткі. Ігуана прайшла ўсяго некалькі метраў, пасля чаго гаспадар пасадзіў яе сябе на плячо. Пасля публікацыі відэа сталі вядомыя падрабязнасці і аб гаспадары, і аб самой яшчарыцы. Аказалася, ігуана ў мясцовага фатографа Сергея Кісілава жыве ўжо 10 гадоў і клічуць яе Нео. Па словах мужчыны, цяжкасцяў з пакупкай незвычайнага хатняга гадаванца у яго не ўзнікла, а вось праблемы з выхаваннем спачатку былі. Ігуана часта кусала Сергея і не прымала новыя ўмовы пражывання. Але пазней яна паддалася выхаванню і радуе свайго гаспадара добрымі паводзінамі. Сергей прызнаецца, Нео стаў для яго як сын. Ён яго і лячыў, і выхоўваў, і выходжваў. Гэта ўсе навіны на сёння. А ўжо ў 21:00 не прапусціце прамы эфір праграмы «Актуальна». Вы глядзелі Белньюз. Не забывайце падтрымліваць нашыя выпускі лайкамі і каментарамі. Да сустрэчы!